Мовчу. Ой, ви тут? Ага. І не тільки ми, усі глядачі так само. Пробачте, що не поспів повітатися. Доброго ранку. Привітання, Лесик. А что это за птушечки у тебя спявали? У мяне была прямая трансляція з птушками, які у вирай полетіли. Яны ж усе на поўдзень адправіліся, толькі ці ўсе ў адным месцы спыніліся. Мне птушки нашчабяталі, што зараз яны гасцююць у розных краінах, нават на розных кантынентах. И с кем ты поспел пощебетать? З белай чапляй, напрыклад. Ага. Яна мне расказала, што зараз белыя чаплі адпачываюць на поўдні Францыі. І, напэўна, яны навучыліся якім-небудзь французскім словам. Люсье, ле роз, ле шон. А мне здаецца, што белыя чаплі яшчэ і французскіх птушак вучаць прыгожым беларускім словам. Я б прапанавала птушкам Францыі запомніць словы «дзякуй», «прывітанне», «калі ласка». А потым можна і да слова «дабраранак» пераходзіць. Лесик, а хто далей за ўсіх у вырай паляцеў? Буслы. Які ў нашага маленькага бусліка з калыханкі сваякі-падарожнікі. Ага. Так, яны зараз адпачываюць у паўднёвай Афрыцы. Ой, ад нас гэта зусім на другім баку зямнога шара. Так, але буслы запэўнілі мяне, што кожны дзень глядзяць любімыя мульцікі. А там у іх зараз раніца ці вечар? Нават калі вечар, белыя буслы могуць далучацца і паглядзець разам з намі мультфільм. Так, далучайцеся. Усё, хопіць віснуць у камп'ютары. Тады прапануй які-небудзь карысны і цікавы занятак. Прапаную праверыць вашу назіральнасць. Мою назіральнасць можна не правяраць. Я і так усё заўважаю і запамінаю. А вось гэта мы зараз і праверым. Я хачу ўсіх папрасіць успомніць прыметы восені. Нашы гледачы таксама будуць успамінаць. Вядома, я прапаную заданне для ўсіх. Вось і цудоўна. Я буду вельмі старацца і дам адказы першай. Яшчэ паглядзім, хто тут самы разумны і назіральны. І глядзець няма чаго. І так усе гэта цудоўна ведаюць. Сябры мае, калі ласка, спыніце спрэчку і слухайце уважліва. Вавёрка можа прадказаць, якую зіму чакаць. З моцнымі маразамі ці цёплую з адлігамі. Трэба заўсёды глядзець на шубку вавёркі. Яна і так заўсёды колер шубкі мяняе. Летам вавёрка рыженькая, а ўвосень становіцца больш шэрай. Беята, хто з нас даў правільны адказ? Пакуль што ніхто. Паслухаю, што пра вавёрак і прыметы ведаюць нашы гледачы. Ой, а яны пра арэхі гавораць. І нашы гледачы цудоўна ведаюць восеньскую прымету. Вавёрка шмат арэхаў назапасіла. Чакай марознай зімы. Заўтра пайду да адной знаёмай вавёркі і пералічу яе арэхі. Ты лепш спытайся ў яе, можа дапамога ў зборы арэшкаў патрэбна. Бе-бе-бе. А якія вы ведаеце прыметы, звязаныя з мурашнікам? Няхай Кася адказвае, яна ж усё ведае. Бе-бе-бе. Калі мурашы мяняюць сваю шубку... Ой, што я гавару? Калі мурашы вельмі хутка бягуць у свой мурашнік, значыць, пачаўся дождж. Кася, ты гэту прымету зараз сама прыдумала? А калі і сама? Усе назіральныя дзеці могуць самі свае прыметы і расказваць. Вось. Лесік, а ў цябе ёсць адказ? Ёсць у цябе адказ? Ёсць. Я лічу, што трэба глядзець на памер мурашніка. І што па ім можна прачытаць? А тое, што чым вышэй мурашнік, тым больш халодная зіма будзе. Малайчына, Лесік, ты так упэўнена адказаў, быццам сам бачыў мурашоў у асеннім лесе. І не толькі бачыў, а паспеў паразмаўляць з імі. Паразмаўляць. І яны адразу усе свае тайны і расказалі. Расказалі, што цудоўна ведаюць, якое надвор'е будзе праз некаторы час. Дакладней, мурашы могуць прадказваць надвор'е на ўсе зімовыя месяцы, так? А яшчэ адну прымету я раскажу вам сама. А за чым трэба паназіраць? За бярозай. Сябры, у вашым двары расце бяроза. Трэба падазіраць, як жаўцеюць яе лісточкі. А як яны могуць жаўцець? Былі зялёныя, сталі залатыя, ўсё. Хто ў нас уважлівы і назіральны, адразу адкажа, што бяроза жаўцее па-рознаму. Пачакайце, пачакайце. Бывае, бяроза пачынае мяняць колер лісця з верхавін,
а бывае знізу. Лесік, ты вельмі назіральны. І аб чым бярозавая прымета сведчыць? Калі бяроза жаўцее знізу, зіма будзе позняй, а калі зверху ранняй. Сябры, можете успомніць бярозы ў сваім двары, а я прапаную паглядзець мультфільм. Ой, нарэшце. Я хочу запросить усіх наших глядачоў придумать свою осеннюю зарадку. Ух ты, атрымаецца адразу некалькі мільёнаў розных практыкаванняў. І мы далучаемся. Я пачну, калі дазволіце. Буду паказваць, як ад моцнага ветру адлетаюць каляровыя лісточкі. О, як прыгожа, як танец. А я могу стаць ветрам і буду моцна дзьмуць і пры гэтым кружыцца. Ой, Лесик, ты не на осенний ветер не подобный, а на зимовую завируху больше. Проста Лесік вельмі стараецца. Малайчына. Показвайце свае практыкаванні. А я буду осенним листочком, як лететь на ветры и быццам танчить. Сябры, а у вас якія практыкаванні атрымаліся? Можа, вы збіралі ўраджай і кацілі вялікі гарбуз? Ці дапамагалі зграбаць лісце ў двары? А магчыма, проста выконвалі лістападны танец? Галоўнае, што мы ўсе трошкі размяліся і павесяліліся. І цяпер можам крыху адпачыць і паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Ага. Сябры, надышоў час развітвацца. Не, так хочацца яшчэ трошкі пабыць разам з нашымі гледачамі. Некалькі хвілін у нас яшчэ ёсць, і давайце папросім усіх дзяўчынак і хлопчыкаў сёння не забывацца на цёплыя шапкі і шалікі. Ага. І на вуліцы ні ў якім разе не здымаць пальчаткі і рукавічкі. А ў мяне будзе яшчэ адна просьба. Калі ласка, сябры, спытайцеся ў сваіх сяброў і аднакласнікаў, ці глядзяць на добры ранак. Што падабаецца ў нашай праграме і пра што яшчэ вельмі хочацца даведацца. Ага. Пра ўсё гэта пішыце нам. Мы абавязкова прачытаем усе вашыя прапановы і пастараемся выканаць вашыя просьбы. Адрес нагадаць: 220 114, город Минск, вуліца Макаенка, 9. Праграма «Добраранак». Ці можаце скарыстацца электронным адрасам добраранак.tv@gmail.com. І зараз для ўсіх аматараў нашай праграмы яшчэ адзін цікавы мультфільм. Яшчэ адзін. Час развітваецца, але хутка мы сустрэнемся зноў. Цудоўнага вам настроя на ўвесь дзень. Чакайце нас, як заўсёды зранку, у нашым добраранку!